Хутчэй, мацней, вышэй. Інфляцыя ў Беларусі паскараецца. Мяккая сіла тык-току. Як дагрукацца да Лукашэнкі праз сацыяльныя сеткі. І дзе знаходзіцца сэрца беларускай культуры. Тутака на Падляшшы. Панядзелак 14 ліпеня, 19 гадзіна. Аб'ектыў. Я, Валер Руселік, вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Інфляцыя ў Беларусі працягвае расці, плюс 7,3% ў параўнанні з аналагічным перыядам летась. Найбольш падаражэлі буракі і бульба. Між тым Лукашенка ізноў загаварыў пра кантроль цэнаў ды прыгразіў ураду адказнасцю за свавольства з імі. Ян Федарович працягне тэму. Лукашенко на сустрэчы з губернатарам расійскага Санкт-Петербургу загаварыў пра цану справядлівасці, а таксама раскрытыкаваў урад Александра Турчына, які раней спрабаваў адысці ад контролю ценаўтварэння. Чувствую, что с изменением правительства после выборов появились новые люди, но он то не новый. Там начались шалости. Я это вижу, мне люди пишут каждый день, а пресс-служба анализирует это и все мне на стол. Так что готовьтесь, будете докладывать мне по цене справедливости. Між тым у Беларусі паскараецца інфляцыя. Толькі ў чэрвені яна склала 7,3% ў параўнанні з адпаведным леташнім перыядам. Еўразійскі банк рэканструкцыі і развіцця дае тлумачэнне. Вінаваты актыўны спажывецкі попыт выкліканы павышэннем заробкаў ды пашырэннем крэдытавання. У чэрвені ў Беларусі найбольш падаражэлі прадуктовыя тавары, у тым ліку буракі, бульба, яблыкі. Агулам за 2025 год Еўразійскі банк рэканструкцыі і развіцця прагназуе інфляцыю на 7,7%. Улады ж хочуць, каб яна не перевышала 5%, однако обидва прогнозы могут оказаться занадто оптимистичными. Когда мы говорим про инфляцию, инфляция – это только цены для людей, условно говоря, потребительские цены, да, есть еще цены там на инвестиционные товары, на еще что-то. Вот дефлятор ВВП за первый квартал был 11,8%, почти 12%. И это только за первый квартал. И вот это потенциал белорусской инфляции – 12%. Инфляция у Беларусі працягвае расці, нягледзячы на тое, што пасля нядоўгай лібералізацыі урад ізноў увёў кантроль цэнаўтварэння. З 20 чэрвеня пачала дзеяць пастанова Савету міністраў, паводле якой дзяржава кантралюе цэны на мяса, малако і кандытарскія вырабы. Оно повлияет, оно притормозит инфляцию. Но я не думаю, что это позволит вернуть инфляцию к тем 5%, которые они запланировали себе. Потому что, опять, есть один очень важный фактор. Российский рынок и диспаритет цен с Россией. Ну, вы введете вот этот контроль цен, у вас просто мясо и молоко, мясо-молочные продукты уедут в Россию. Да таго ж улады спрабуюць кантраляваць цэнаўтварэнне на прадуктовых рынках. Як заявіла намесніца міністра антыманапольнага рэгулявання і гандлю Наталья Васілеўская, урад рыхтуе пастанову, што надасць новыя паўнамоцтвы адміністрацыям рынкаў, а таксама ўзмоцніць адказнасць за іх дзеянні. Так, праблему не вырашыць. Калі мы прасуем эканоміку, вольную эканоміку, то мы стымулюем развіццё шэрага рынку. Шэры рынок, ён выводзіць грошы з-пад кантролю, з-пад падатковай базы. Месяц таму прадстаўнікі Маргу знайшлі ў продажу ў Менску агуркі па 40 рублёў за кілаграм. Кантралёры далі запыт адміністрацыі рынку ды прымусілі фермераў знізіць цану на 40%. Ян Федарович, Белсад. Губазік заявіў пра затрыманне двух магілёўцаў. Паводле сілавікоў мужчыны спрабавалі ўехаць у нашу краіну з пашпартамі Новай Беларусі. Імёнаў затрыманых не называюць, а вось тыя самыя чырвоныя кніжачкі трапілі на фотаздымак, апублікаваны праўладным тэлеграм-каналам. І сапраўднасць гэтых дакументаў выклікае пытаннічка. На пашпартах, якія нібыта везлі з сабой жыхары Магілёва, памылка на вокладках. Назва краіны напісаная як Рэспубліка Беларусь. Хаця на арыгінальным дакуменце указаная папросту Беларусь, заўважыў галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка. У каментары выданню «Наша Ніва» ён выказаў упэўненасць, што падробку пашпартоў зрабілі беларускія спецслужбы. З публікацыі ў тэлеграм-канале вынікае, што адзін з магілёўцаў цяпер пад арыштам. Супраць яго распачалі крымінальную справу за нібыта спрыянне экстрэмісцкай дзейнасці. Другі мужчына пад падпіскаю аб нявыездзе. Сілавікі заявілі, што ён пагадзіўся выплаціць 100-разовую кампенсацыю.
Улады закрываюць дзіцячы садок у аграгарадку на Віцебшчыне. Лякарня ў гарадскім пасёлку ператварылася ў фельчарскі пункт. Беларуска 1,5 года не можа знайсці працу праз дрэнную характарыстыку. Гэта рэзанансныя відэа ў тыктоку, што з'явіліся літаральна за апошнія некалькі дзён. Беларусы ўсё часцей звяртаюцца наўпрост да Лукашэнкі. А ці дапаможа? Тэму працягне Марыя Сысой. Так почему оставляют детский сад там, где нет детей и хуже условия? Талачынскі раён, Віцебшчына. У аграгарадку Гаршчэўшчына закрываюць дзіцячы садок. Малых давядзецца вазіць у іншую вёску. Жыхары звярталіся паўсюль. Райвыканкам, аблвыканкам, адміністрацыі прэзідэнта. Апошняя спроба да Лукашэнкі праз тыкток. То, что маленькие дети должны будут в мороз, в метель ждать автобус, который может и не приехать, а потом трястись 18 километров в одну сторону, так как большая часть дороги не заасфальтирована, волнует только родителей. Начальника главнее всего оптимизировать. Той же Талачынскі раён. У гарадскім пасёлку Коханова на 3600 жыхароў праблемы з лякарняй. Не закрылі, але па сур'ёзную медычную дапамогу трэба ехаць у Талачын. У каментарах шмат падтрымання і падобных сумных гісторыяў. Больницы, которые еще совсем недавно были, отделение хирургии, терапии, детское отделение, а в 90-х даже роддом. Теперь, когда идет распределение молодых специалистов и оборудования по Талачынскому району, то про нашу больницу просто забывают. І яшчэ адзін крык душы. Былая дзяржаўная службоўца з Гарадзеншчыны 1,5 года не можа ўладкавацца на новую працу. Праз характарыстыку з папярэдняй відэа стала вірусным, хоць аўтарку падтрымліваюць далёка не ўсе каментатары. Мой пример не единственный. Сколько их подобных? Мне очень нужна работа. Я хочу работать. Я могу работать. Я умею работать. Мне нужно жить и лечить больного ребенка. Гэтыя 3 гісторыі з'явіліся ў тыктоку літаральна за апошнія 3 дні. І хоць Лукашенко праз скаргі ў соцсетцы выказваўся здзекліва, И все мне пишут титок. Президент должен обратить внимание, меня заставляют косить. але эксперты адзначаюць, калі гісторыя набывае грамадскі рэзананс, чыноўнікі рэагуюць хутчэй, хоць і не заўсёды так, як просяць людзі. Калі праблема не персональная, она тычыцца з твоего двора, микрорайона альбо целого города, можно збирать подписы, робить коллективные звороты. Так, информации про такие ситуации амаль няма, тому что больше з іх все ж таки вырашаецца. Зрэшты, сам Лукашенко ў мінулым месяцы выказаўся пра такія звароты. У ідэале іх, маўляў, быць не мусіць. Прынамсі трэба, кажа ён, каб праблемы залагоджваліся на ранейшых этапах, ды каб ніякіх скаргаў да ягонай адміністрацыі не даходзіла. Очень надеемся быть услышанными. Марыя Сысой, Белсат. І вось яшчэ адна тэма вартая ролика у тыктоку. Змаганне з незанятымі ў эканоміцы беларусамі выйшла на новы ўзровень. У Гомлі грамадзянаў, якіх улады ўважаюць за дармаедаў, пачалі выклікаць міліцэйскімі позвамі на групавыя прафілактычныя гутаркі. Як стала вядома выданню «Флагштока», гэткую захаду практыкуюць у аддзеле ўнутраных справаў адміністрацыі цэнтральнага раёну гораду. Фотапозвы ў рэдакцыю даслаў Гомелец. Унізе дакументу прапісаная адказнасць, аднак не за няяўку на прафілактычныя сустрэчы для незанятых у эканоміцы, а за непадпарадкаванне законнаму распараджэнню ці патрабаванню службовай асобы. Магчымае пакаранне штраф ад 2 до 100 базавых велічыняў або нават адміністратыўны арышт. Раней жа гомельская вясна апублікавала каментар юрысткі наконт таго, што ў Беларусі няма адказнасці за беспрацоўе, а людзі, якія афіцыйна маюць гэткі статус, мусяць выконваць патрабаванні цэнтру занятасці, а не міліцыі. ЗША і Еўразвяз дасягнулі дамоўленасці наконт паставак зброі ва ўкраіну. Таксама з адзіночныя штаты Амерыкі ўвядуць другасныя мыты супраць Расіі і яе партнёраў, калі цягам 50 дзён не будзе дасягнуты мір. Дональд Трамп выступіў з шэрагам заяваў адносна вайны Расіі супраць Украіны. Таксама гаворка вядзецца і пра перадачу Кіеву наступальнай зброі. У тым ліку гэта ракеты, здольныя дасягнуць Масквы. Тэму працягне Руслан Ігнатовіч.
Дональд Трамп рыхтуецца прэзентаваць новы план дапамогі ўкраіне, у які ўпершыню будзе ўваходзіць наступальнае ўзбраенне. Гэтымі звесткамі дзеліцца аўтарытэтнае выданне «Аксіос». Такая ініцыятыва азначае рэзкі паварот у рыторыцы палітыка, які раней сцвярджаў, што пастаўкі мусяць быць абмежаваныя выключна абарончымі сістэмамі, каб не справакаваць эскалацыі з боку Крамля. Паводле дзвюх крыніцаў «Аксіос», знаёмых з планамі Трампа, гаворка можа ісці пра ракеты вялікай дальнасці, здольныя наносіць удары па тылавых расійскіх аб'ектах, у тым ліку па Маскве. Трамп рэзка змяніў тон у дачыненні Пуціна пасля тэлефоннай размовы 3 ліпеня. Тады гаспадар Крамля адкрыта папярэдзіў Трампа пра планы новага наступу на ўсходзе Украіны цягам наступных 60 дзён. З таго, што ўжо вядома дакладна, прэзідэнт ЗША дасць Кіеву важныя сродкі супраць паветранай барацьбы. Мы плануем адправіць Украіне розныя адзінкі вельмі сучаснага ўзбраення. Яны заплацяць нам за гэта 100%. І менавіта гэтак мы хочам. Мы даўно спрабуем дамагчыся гэтага. Я не думаю, што Байден калі-небудзь прасіў пра гэта. Але мы ўжо ўклалі каля 350 мільярдаў. Еўропа каля 100 мільярдаў. Гэта вялікія грошы 100 мільярдаў. Але напраўду яны мусілі б укласці больш за нас. У сваю чаргу сенатар-рэспубліканец Ліндзі Грэем пацвердзіў, што ў ЗША рыхтуецца, цытата, «рэкордная плынь зброі для абарончай дапамогі Украіне». Са словаў Грэема, Трамп рашуча настроены пераламіць хаду вайны. Пуцін зрабіў сур'ёзную памылку. 6 месяцаў прэзідэнт Трамп спрабаваў пераканаць яго пайсці на перамовы, але напады толькі ўзмацніліся. Адна з самых вялікіх памылак Пуціна – гэта спроба абыграць Трампа. Вы ўбачыце, найбліжэйшымі днямі і тыднямі будзе магутная спроба прымусіць Пуціна сесці за стол перамоваў. І для тых, хто яму дапамагае, для Кітаю, што купляе танную расійскую нафту без усялякай адказнасці, гэтыя часы ўжо завяршаюцца. Адметную ролю ў кансалідацыі палітыкі ЗША адносна Украіны адыгрывае спецыяльны пасланнік Трампа, генерал Кіт Келах. Сёння ён прыбыў у Кіеў і застанецца ва ўкраіне не менш за тыдзень. Службовец правядзе з кіраўніцтвам Украіны перамовы, прысвечаныя бяспецы, узбраенню і ўзмацненню санкцыяў супраць Расіі. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Незаўважна мінула палова лета. Ад заўтра ў Беларусі пачынаюць працу школьныя кірмашы, пашыраны продаж усяго патрэбнага для навучальнага года. У тым ліку і вопраткі, якой будзе калекцыя школьнай формы ў новым навучальным годзе. У колькі яна абыдзецца бацькам і ці наагул тая форма гэтак неабходная, высвятляла Ірына Дарафійчук. Хоць сёння ў школах формы няма, на апошні званок выпускніцы часта надзяваюць карычневыя сукенкі і белыя фартухі савецкага ўзору. Але з 1 верасня адзенне так званага дзелавога стылю будзе для вучняў абавязковую нормаю, замацаваную ў Кодексе адукации. Одежда делового стиля настраивает на рабочий лад, дисциплинирует, создает имидж учреждения образования, не отвлекает от образовательного процесса, способствует формированию корпоративной этики и воспитывает гордость за учреждение образования. Працу дзеля ўрэгулявання школьнага адзення Міністэрства адукацыі вядзе з 2022 года. Летась пілотны праект дзеяў у 2 дзясятках менскіх школаў. І сарафанчик. Айчынныя вытворцы абяцаюць апрануць беларускіх школьнікаў на любы густ і век. Мільён вырабаў дзелавога стылю выпусціць каля 60 беларускіх прадпрыемстваў. Наша одежда соответствует всем требованиям технических регламентов Евразийского экономического союза и является абсолютно безопасной для детишек. Са словаў вытворцаў, для дзяцей шыюць адзенне сучасных мадэляў з практычных тканінаў, бавоўны і полівіскозы, якія добра прапускаюць паветра. А што кажуць спажыўцы? Нешта прыгожае, якаснае, нешта наоборот цісне, давіць, не дае дыхаць, ці выглядае як з мінулага стагоддзя. І часта дзеці, канешне, адмаўляліся, асабліва калі гэта было такое зверху насаджанае, за школы шло навязванне, што павінны купіць. Вытворцы запэўніваюць, што цэны на школьнае адзенне будуць прыкладна такімі ж, як летась.
так скажу, в розничной сети до 300 рублей можно приобрести 4 предмета. А то даже если постараться, то и 5 предметов гардероба. У Міністерства антыманапольнага рэгулявання лічбы большыя. За комплект школьнага адзення і абутку тут налічылі ад 64 да амаль 500 рублёў у залежнасці ад узросту. Але ці дапаможа дзелавы стыль у вучобе ды выхаванні? Мы просто кажем, рабі так, як згадали. Это не выхоўвае, ані густ, ані самастойнасць, ні павагу да сябе, гэта просто ідэя прымуса. І я лічу, што форма не павінна быць такім атрыбутам паслухмянасці, яна не павінна адбіраць у дзяцей індывідуальнасць. У польскай школе, дзе вучыцца цяпер дачка Таццяны, абмежаванняў у адзенні няма ні для дзяцей, ні для настаўнікаў. Ірына Дарафейчук, Белсад. Магілёў хімвалакно застанецца без электрычнасці як найменей да канца працоўнага тыдня. Пра гэта міністр энергетыкі Дзяніс Мароз распавёў дзяржаўнай інфармацыйнай кампаніі «Белта». Са словаў чыноўніка, на прадпрыемстве, якое днямі пацярпела ад стыхіі, пашкоджаны тэхналагічны токаправод. Таму цяжка забяспечыць паўнавартасную працу заводу. Цяпер працуюць інжынеры, праектавальнікі і будаўнікі, каб знайсці тэхнічны развязак гэтай праблемы, адзначыў Дзяніс Мароз. Чатыры гады таму, 14 ліпеня 2021, сілавікі ў Беларусі ўчынілі масавыя затрыманні праваабаронцаў, журналістаў і грамадскіх дзеячаў. Пад рэпрэсію ў той дзень трапілі і прадстаўнікі цэнтру «Вясна». Старшыня арганізацыі Алесь Бяляцкі, які ўжо за кратамі стаўся нобелеўскім лаўрэатам, ягоны намеснік Валентин Стэфанович і юрыст Уладзімір Лапковіч пацярпелі за сваю праваабарончую дзейнасць. На знак салідарнасці з палітзняволенымі вясноўцамі сёння ў Вільні прайшоў пікет. Кадры з літоўскай сталіцы далей у нашым эфіры без каментара. Я адвокат и Олеся Беляцкого, и Марфы Рабковой, поэтому для меня это естественное совершенно положение защищать их всеми средствами, которые у меня есть в распоряжении. К сожалению, у меня уже нету ничего, бумаг, ни жалоб, но я должна хотя бы говорить миру, обращать внимание на их дело. Все, что получилось у режима, это отомстить нашим коллегам за их правозащитную деятельность, за их постоянную общественную работу, за их узнаваемость, за их работу на дело защиты прав человека в Беларуси. Если власти хотели добиться этим ударом того, чтобы правозащитники перестали работать, перестали поддерживать людей, то нет, у них это не получилось. Кожны год 14 ліпеня мы збіраемся тут у Вільні на гэтай плошчы, каб выказаць падтрымку нашым калегам і прыцягнуць увагу ўсяго свету да таго, што ў цэнтры Европы па-ранейшаму застаецца краіна, у якой пануе дыктатура. На 3 дні польская Падляша ператварылася ў сэрца беларускай культуры. Тысячы людзей сабраліся на фестывалі «Тутака», каб разам спяваць, слухаць, абмяркоўваць і папросту быць разам. У якой атмасферы прайшоў юбілейны 5-й фэст абуджаных, распавядзе Андрэй Сульжыц. Тысячы гасцей, мора эмоцыяў, 3 дні майстар-класаў, дыскусіяў, лекцыяў і безліч музыкі ўсіх кірункаў. На Падляшшы ўсяго за 20 кіламетраў ад мяжы з нашай Украінаю з аншлагам прайшоў ужо 5-й фестываль беларускай культуры «Тутака». Нягледзячы на дождж, што ліў у першы дзень оўпэн-эйру, вольных месцаў не было ні на паркоўцы, ні на танцпляцы. Мне падаецца, што на дворе не важна, важна, што проста мы тут можам сустрэцца, і гэта самае асноўнае. Тутаку называюць спадкаемцай легендарных басовішчаў, што праходзілі на той жа паляне ва ўрочышчы Борык цягам 30 гадоў. На фестывалі шмат тых, хто быў на абодвух фэстах.
Басовішча было такім больш рок-фестывалем. І аўдыторыя была іншая, трошкі мут, настрой іншы, але тут людзей, мне здаецца, больш, чым летась. І мне здаецца, што кожны год тутака становіцца ўсё больш і большым фестывалем, сапраўды цэнтрам, сусветным цэнтрам беларушчыны. Басовішчы са сваімі альтэрнатыўнымі ноткамі жывуць на тутацы на асобнай малой сцэне. На галоўнай жа за 3 дні выступілі Крамбамбуля, Дай дарогу, Дзецюкі, Наві-бэнд ды іншыя зоркі беларускай музыкі. Але, бадай, галоўнае месца фэсту ўсё ж такі намётавае мястэчка. Я уже не першы год ношу ў намёце, тут некалькі дзён запар. І вось гэтыя сустрэчы, гэтыя пасядзелкі каля вогнішча ўвечары, гэтыя некія супольныя размовы, разважанні часам да самага ранку, гэта, напэўна, самае лёсавызначальнае, самае галоўнае для мяне тут. Сярод жыхароў намётавага мястэчка сустрэлі незвычайнага пастаяльца. Амерыканец Олівер даведаўся пра свае беларускія карані. За год вывучыў беларускую мову ды пастанавіў пабачыць беларусаў на свае вочы. Я приехал один, я никого не ведал. И приехал, и зараз я маю, здаецца, сотных сябраў. Як кажуць арганізатары, тутака робіцца галоўным месцам збору ўсіх беларусаў па-за ёю. Некаторыя нават прагназуюць хуткую змену прапіскі фестывалю. Я так на тутакі першыню. Праз год мы будем, я не ведаю, дзе там, пад Менскам дзесьці, ці там на Рачанскі лес, які абярэм. Што выберем, там і будзем. Для тых жа, хто ўжо сумуе па-за фэстам, нагадаем, стрымы ўсіх вечаровых канцэртаў вы можаце пабачыць на YouTube-канале Белсат Мьюзік. Андрей Сульжыц, Белсат. В аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навіны ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можете перайсці праз QR-код на вашых экранах. А інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакаюць Белсат онлайн і студыя Белсат, які мы правядзем разам з Алесем Залеўскім. Алесь, разам былі на тутацы, цяпер разам на Белсаце. Так, і няма калі адпачыць ад тутакі, бо надзвычай сёння важныя і цікавыя тэмы. Вітаю, гаспадарства. Сёння ў нашым эфіры рэдкі госць, беларуска-украінскі аналітык Ігар Тышкевіч. Абмяркуем з ім, як паўплывае на Беларусь больш жорсткі падыход Трампа да Пуціна. А з праваабаронцам Раманам Кісляком апошнія выпадкі ціску міліцыі на беспрацоўных. Іх выклікаюць на прафілактычныя гутаркі пад пагрозай арышту. Гэтая тэма неўзабаве, а пакуль агляд публікацыі нашай старонкі belsat.eu. Беларускіх педагогаў скіравалі на сайт учимся-вместе.бел. Новы адукацыйны партал з такой назваю запустила Міністэрства адукацыі разам з Акадэміяй адукацыі. На сайце можна знайсці некалькі раздзелаў, адзін з якіх прысвечаны культурнаму коду. Якім яго прапануюць ствараць для маладога пакалення, разбіралася журналістка інтэрнэт-старонкі Белсату Ганна Ганчар. У Міністэрстве адукацыі адзначылі, што ў рубрыцы «Культурны код беларуса» на партале «Учимся-вместе.бел» утрымліваюцца карысныя відэа і спасылкі, якія можна выкарыстоўваць для таго, каб арганізоўваць выхаваўчыя мерапрыемствы, накіраваныя на развіццё ў вучняў цікавасці да гістарычна-культурнай спадчыны Беларусі. Настаўніца матэматыкі Тацяна Крапіневіч, якая вымушана з'ехала з Беларусі, падзялілася сваім меркаваннем пра гэты раздзел. Адкрываем, і першае, што мы бачым, Канстытуцыя. Потым дзень адзінства Беларусі і Расіі. Беларусь і Расія – моцныя саюзнікі. То бок наш культурны код у тым, што мы саюзнікі з Расіяй. А далей на старонцы ўсё пра вялікую чынную вайну. Хатынь, Берасцейская крэпасць і да таго падобнае. Такі культурны код мы выхоўваем у дзецях. А дзе нашая спадчына, нашыя песні, культура, традыцыі, нашая мова ўрэшце? Там ні слова пра гэта. І сам раздзел пра культурны код напісаны на расейскай мове. На дадатак уражанне гісторыка і антраполага Паўла Церашковіча ад старонкі пра культурны код на новым партале для настаўнікаў чытайце на belsat.eu. Беларусі неаднойчы назіралі выключна рэдкія калісь для нашых шыротаў смерчы або тарнада. Чаму ў нас утвараюцца тарнады і ці звязаны іх колькасць са змяненнем клімату? На гэта і да іншае пытанне ў інтэрв'ю на belsat.eu адказаў навуковец, эксперт у хімічнай бяспецы і кліматычнай адаптацыі Сергей Бессараб. Як зазначае Сергей Бессараб, тарнада ў Беларусі былі і раней, але як адзінкавыя з'явы. Пра змены клімату гэткія экстрэмальна хуткія слупы паветра ўзнікаюць вельмі часта. Іх дакладна варта чакаць штогод, кажа эксперт.
Праз змены цыркуляцыі атмасферы пачашчаюцца выпадкі устойлівага вынасу на тэрыторыю нашай краіны вельмі цёплых і вільготных паветраных масаў з поўдня, з Чорнага ці Міжземнага мора. Гэта і прыводзіць да канвектыўных з'яваў, шквалаў, тарнада. У выніку ўсіх гэтых рэчаў атмасфера Беларусі ўсё часцей назапашвае ў сабе каласальную колькасць энергіі. Сергей Бесараб падкрэсліў, што лета ў Беларусі цяпер гэта змена перыядаў анамальнай спёкі і разбуральных навальніцаў са шквалам ды градам, а зімы мякчэйшыя, але з ледзянымі дажджамі і рэзкімі імгненнымі пахаладаннямі. І вярнуцца да ранейшага стану ўжо ў прынцыпе немагчыма, дадаў навуковец. Цалкам інтэрв'ю з Сергеем Бесарабам чытайце на belсat.eu. Яшчэ адна размова на інтэрнэт-старонцы Белсату з беларускім мастаком Міхасём Мішуком. Найбольш вядомы ён як аўтар выяваў вулічных вадалазаў, якіх можна пабачыць у Варшаве ды іншых гарадах Еўропы. Але ж Міхась яшчэ і аўтар гарадскіх пейзажаў. Мастак малюе ў тым ліку і Менск. Напрыклад, яму належыць выява жоўта-блакітнага дому кукурузы, што каля сталічнай Камароўкі. У вокнах будынку белыя аркушы, а над дахам ружовая поўня. Ужо вядомая і назва менскага цыклу, горад якога няма. Чаму горад, якога няма? Бо я пішу горад, што вывез з сабой. Узяць хаця б той жа дом кукурузу. Гэта мой успамін пра тое, што было. Цяпер гэтага няма. Цяпер гэта немагчыма ўявіць сабе там. Жоўтую кукурузіну ў вячэрнім сонцы. Гэта перагукваецца з маім станам. Можна сказаць, перажываю жоўты перыяд цяпер. А гісторыю стварэння тых самых вулічных вадалазаў чытайце ў артыкуле з Дмітра Міраша на belsat.eu. Падарожнік з Салігорску, блогер і вулічны артыст Александр Гойшык працягвае публікаваць на belsat.eu аповеды пра сваю кругасветку. Чарговы матэрыял прысвечаны Гондурасу, краіне, якую беларус спачатку хацеў прыехаць транзітам да Нікарагуа, але дарогай спыніўся ў горадзе Чалютэка. Пасля Чалютэкі Александр Гойшык надумаў паехаць на затоку Фансека. Непадалёк ад месца прызначэння ён заўважыў уздоўж дарогі сушаную рыбу на вяроўках. Узяў адную, пасля яшчэ безалкагольнага піва ў бары, там жа беларус расклаў рыбу і зразумеў, людзі навокал неяк занадта дзіўна на яго паглядаюць, быццам ён адкрыў кансервы з тараканамі. Каштую кавалачак рыбы і разумею, што яна перасоленая настолькі, што нават у мяне салігорскага хлопца зводзіць скулы. Усе наўкол пачынаюць смяяцца і тлумачыць, гэтую рыбу так проста есці нельга. Яе спецыяльна перасольваюць для доўгага захоўвання. А потым, каб прыгатаваць соппа де пескада, рыбную юшку, яе вымочваюць некалькі сотняў, рэгулярна мяняючы ваду. Александр Гойшык прызнаўся, што столькі часу на прыгатаванне юшкі не меў, а выкідаць рыбу было шкада. Таму за некалькі падыходаў пад піва ён усё ж такі яе з'еў. Больш аб прыгодах беларусаў у Гондурасе чытайце на belsat.eu. Што рабіць з расійскімі ударнымі дронамі над Беларусю і як пастаўкі 17 сістэмаў Пэтрыёт адаб'юцца на расійска-украінскім канфлікце? Толькі што гэта анансаваў Дональд Трамп. У тым ліку і гэтае пытанне мы абмяркуем з Ігорам Тышкевічам. Запрашаю. Ну, а я сабе дазволю ускочыць перад размовай з шаноўным госцем. Спадарства, дзякуй вялікі, што глядзіце нас, далучайцеся да эфіру, гэта вельмі файна, стаўце падабайкі, пішыце каментары, калі бяспечна. Інструкцыя па бяспецы ёсць у апісанні да нашага стрыму. Ну і дзякуй вялікі ўсім удзельнікам і удзельніцам чату. Сёння традыцыйна азначылася, можна сказаць, ужо моя улюбёная каментатарка Алька. Адразу два каментары зачытаю. Мне так не падабалася школьная форма, я заўсёды прасіла цётку, каб яна шыла мне штосьці больш прыемна, хаця карычневы колер заставаўся. І адразу ж, вось яна ўсе ў нас тэмы адкаментовая. І яшчэ таксама тутака пацёр нос лукашыцкаму славянскаму кірмашу, ну там базар у арыгінале. Алька, дзякуй вялікі за вашу актыўнасць. Сябры, бярыце прыклад з Алькі, каментуйце, будзе файна. Ну і перадусім так, ці сапраўды славянскі базар тутака пераплюнула, будзе цікава даведацца пра вашыя меркаванні. Хтосьці мог быць там на месцы у фламна, а хтосьці онлайн глядзець нашыя трансляцыі. А давай адразу яшчэ і задамо пытанне.
пытанне да нашых гледачоў для апытанкі. Я складаў апытанку, сам уже прагаласаваў за самы прыемны мне варыянт. Што рабіць з расійскімі дронамі ў Беларусі? І вось самы такі гаспадарлівы беларускі варыянт — гэта збіваць, раскручваць на дэталі. Вось я прагаласаваў, 51% са мной згодныя. Так, таксама ёсць варыянт, хай лятаюць, абы не падалі. Можна таксама выставіць Расіі прэтэнзіі. Ну і ёсць варыянт дастаткова папулярны, дарэчы, 9%. Я не ведаю, што з імі рабіць, бо мне страшна, альбо абыякава, альбо страшна абыякава. 9% таксама прагаласавалі. Выставіць прэтэнзіі Расіі цікава, якім чынам гэта можна зрабіць. У тым ліку запытаемся ў нашага эксперту, а пакуль жа да самой уласна тэмы. Яшчэ больш жорсткая палітыка Захаду датычная Расіі, а разам з ёю і датычна Беларусі. Сёння Дональд Трамп заявіў пра новыя пастаўкі зброі для Ўкраіны і прыгразіў Расіі новымі жорсткімі санкцыямі. А ў еўразвязе з высокай імавернасцю будуць зацверджаны новыя абмежаванні і для Беларусі. ЗША ўвядуць суровыя санкцыі супраць Расіі і яе гандлёвых партнёраў. У выпадку, калі цягам 50 дзён не будзе дасягнутае пагадненне пра спыненне агню ва ўкраіне. Гэткую заяву зрабіў Дональд Трамп у авальным кабінеце падчас сустрэчы з генеральным сакратаром НАТО Маркам Руте. Маўляў, ЗША зробяць мыты для Расіі памерам на 100%. Украіна ж, заяўляе Трамп, адчуе сябе мацнейшаю. ЗША і НАТО дамовіліся пра пастаўкі зброі Украіне. Амерыка забяспечыць вытворчасць, а фінансаванне возьмуць на сабе краіны НАТО. Акрамя іншай зброі, Кіеву плануецца перадаць 17 сістэмаў Пэтрыят, большая частка з якіх трапіць на поле бою. Беларусі датычыць абмежаванні для банкаўскага і вайсковага сектару. ЕС плануе ввесці поўную забарону на аперацыі з 4 беларускімі фінансавымі установамі: Беларусьбанкам, Белаграпрамбанкам, Белінвестбанкам і банкам Дабрабыт. Таксама ЕС плануе замарозіць актывы і забараніць весці бізнес на сваёй тэрыторыі 4 беларускім прадпрыемствам, звязаным з забароннай і вайсковай прамысловасцю. Здаецца, скончылася вось толькі што прэс-канферэнцыя прэзідэнта ЗША Дональда Трампа з кіраўніком НАТО спадаром Рютте, па выніках якой, уласна, і было паведамлена пра вось гэты новы жорсткі падыход, уже канкрэтыка з этого нового жорсткага падыхода з'явілася. Іх і абмяркуем, так, з Ігорам Тышкевічам, аналітык з Беларусі, які цяпер недалёка там на зямлі украінскай знаходзіцца. Вечар добры, спадар Ігор. Вітаем. Добрый вечер. Што вас найбольш здзівіла ў гэтым паведамленні Трампа? Ці гэта 17 сістэмаў Пэтрыот, ці гэта тое, што чарговы дэдлайн, так, выстаўлены Пуціну, гэтым разам 50 дзён. Я так разумею, 17 Пэтрыотаў — гэта сур'ёзная заяўка на змену сітуацыі на фронце. Не, это не заявка на змену ситуации на фронте. Давайте все-таки разделять темы. Перше, мяне не здзівіла ні першае, ні другое. Цікавым падаўся тэзіс, які таксама, в прынцыпе, лагічны, вытекае з палітыкі Трампа, што гэта будуць платныя пастаўкі, але вот тое, што для Расіі можа быць непрыемна і балюча, што гэтыя пастаўкі могуць быць аплачаны з замарожаных расійскіх актываў. Таму што пакуль што Еўропа аперавала толькі прыбыткамі ад замарожаных расійскіх актываў, але самога факта канфіскацыі не было. Калі гэта пачнецца, гэта будзе першы кейс, калі фактычна Расія, яшчэ не выйшаўшы з вайны, аплачвае, ну, прынамсі, узмацненне абароназдольнасці Украіны. Калі ж гаварыць пра комплексы Пэтрыот, гэта пытанне, назовем так, вырабніцтва гэтага комплекса, таму што хутка будуць дасланыя толькі ракеты. Важнасць таких комплексаў. Такія комплексы, яны рэальна важныя, і яны незаменныя пры адбіцці атакаў балістычнымі ракетамі. І мы бачылі, што калі ў Украіне скончылись ракеты 2 тыдні таму да Пэтрыоту, банальна просто скончылись, і Злучаныя Штаты взяли паузу в пастаўках новых, то прынамсі ў атакі на Кіеў большасць з балістычных ракет яны пацэлілі туды, куды былі запущены. Таму Пэтрыот гэта хутчэй абарона гарадоў, абарона прамысловасці ад балістычных ракет. Па іншых тыпах ракетаў і гэты комплекс выкарыстоўваць можна. Па іншых паветраных загрозах, апроч ракетаў, маю на ўвазе тыя ж самыя
дроны і гэтак далей, гэта не мэтазгодна. Пытанне ў кошце адной асобна ўзятай ракеты. Яны вельмі дарагія, іх вельмі нешмат. Ситуация может измениться в наступном годзе, тому что была іншая информация, что Німеччина запустила линию по виробництву тых самых ракетаў до комплекса Пэтріот. Але гэта лінія ўжо належыць Еўропе. І калі ёсць прынцыповы дазвол Злучаных Штатаў Амерыкі на перадачу такіх ракетаў для Украіны альбо продаж, а гэты дазвол атрыманы 2 гады таму, то адпаведна гэты завод можа просто працаваць на украінскае замоўленне. Таму з пункту гледжання проста перадачы комплексаў гэта не змена на лініі фронту. Гэта абарона гарадоў. Змена на лініі фронту гэта боепрыпасы, у першую чаргу снаряды, гэта таксама Злучаныя Штаты Амерыкі. Прынамсі, сродкі масавай інфармацыі абвесцілі, што могуць быць перададзены ракеты з дальнасцю до 370 альбо 800 кіламетраў. Так, не самыя новыя, але яны могуць з'явіцца ў распараджэнні Украіны. Нагадаю, што бан на удары па расійскай тэрыторыі быў зняты раней. Гэта вот тое, што можа паўплываць на сітуацыю на лініі фронту. Як вы думаеце, Пуцін у выніку, каб падсумаваць ужо сённяшняе выказванне, Пуцін спалохаецца сённяшняй рыторыкі Трампа і рашэнняў? Не, Пуцін мае грошы, мае сродкі для таго, каб весці вайну, гэта раз. Другое пытанне, што Пуцін і Трамп яны захавалі перамоўную лінію Дмітріева. І тут пытанне нават тых самых 50 дзён, гэта сярод іншага, іншыя дамоўленасці, якія абмяркоўваюцца па лініі Злучаных Штатаў Амерыкі і Расійскай Федэрацыі. Прынамсі, у нафтагазавай галіне. Спадар Ігор, вось нашыя гледачы ў прыватнасці турбуюцца, а ці не можа так здарыцца, што Трамп перадумае? Таму што, все ведаюць, што адна з такіх уласцівасцяў Дональда Трампа гэта такая зменлівасць яго пазіцыі, часам на супрацьлеглыя, нават можна сказаць, пазіцыі. У дадзеным выпадку гэта ўжо тое рашэнне, которое будзе 100%, вось гэта перадача вялікай колькасці зброі, як заявіў Трамп. Ці гэта яшчэ... Станам на сёння, хутчэй за ўсё, гэта будзе. Калі казаць, хаця б у перспектыве года ці 2 наперад, Трамп застаецца прыхільнікам дамоваў з Расійскай Федэрацыяй і гульной у Расіі, умоўна кажучы, супраць Кітаю. Таму для Трампа якраз такі і спыненне вагню ў Украіне патрэбна, каб разблакаваць у тым ліку магчымасці легалізацыі, легітымізацыі пэўных дамоўленасцей, якія могуць быць дасягнуты яшчэ раз па перамоўным трэку Дмітріева. Нагадаю, што прадстаўнік Пуціна Дмітріеў працягвае сустракацца з вашынгтонскімі элітамі. То бок стратэгічна Трамп яшчэ спадзяецца на дамоўленасці, у тым ліку эканамічныя, так, нейкія і як у выніку палітычныя з Расіяй пасля сканчэння вайны. Але рыторыку, якую мы цяпер бачым, яна ўжо відавочна змянілася, стала больш жорсткая з боку Вашынгтона і з боку Захаду. Яна змянілася, яна стала больш жорсткая, але гэта шмат у чым. У тым ліку, давайте звернемся да той же самой кнігі Трампа, не ведаю, ці сам ён пісаў «Мастацтва перамоваў». Трамп прыхільнік жорсткай лініі перамоваў з вельмі жорсткай рыторыкай. І давайте узгадаем, што ён казаў пра Украіну, што ён казаў пра еўрапейскіх партнёраў, што ён казаў пра Канаду, што ён казаў пра Японію, пра Паўднёвую Карею. А Трамп цісне да апошніх. Станам на сёння пад гэты псіхалагічны, перамоўны, які заўгодна ціск патрапіла Расійская Федэрацыя. Паколькі ідзе вайна, так, для Украіны выгадна, што гэта разблакоўвае магчымасці продажу амерыканскай зброі. Яшчэ раз, зараз ідзе гаворка пра продаж, пра здзелкі за грошы. І для Украіны ёсць магчымасць, гэта дамова пра рэсурсы, якую падпісалі, калі гаварыць пра магчымую перадачу, то там ёсць пункт, што Амерыка можа напаўняць гэты фонд, які ствараецца для таго, каб кіраваць інвестыцыямі ў рэсурсную галіну Украіны. Амерыка можа напаўняць сваю частку фонда коштамі ад перадачы тэхнікі. Гэта азначае, фізічна перадаецца тэхніка, ў гэты фонд залічваецца некая доля Злучаных Штатаў Амерыкі. І тактычна на гэтым этапе для Украіны гэта таксама выгадна, таму што ў такім выпадку можна спадзявацца, што пэўная частка грошай она будзе такім чынам, пэўная частка тэхнікі она будзе такім чынам і перадавацца, не толькі прадавацца.
Таму паглядзім, у краіны ёсць 1,5-2 месяцы на тое, каб скантактаваць, будзе новы амбасадар у Вашынгтоне, будзе новы міністр абароны, паглядзім, як гэта маецца. Спадару Ігор, ну не былі б мы беларусамі, каб не запыталіся, так а з Беларусю-то што будзе? Вось, ну калі браць гэтыя заявы, жорсткія заявы, змену рыторыкі на больш жорсткую, як гэта будзе адбівацца на Беларусі? Будзе нейкім чынам альбо не будзе? Вось гэты медовы месяц, якога хацелася б Лукашэнку, што он там абдымаецца, з кімсьці дамаўляецца, гэта скончыцца, альбо наадварот, на гэта можа быць зробленая стаўка, каб адарваць яшчэ і Лукашэнку ад Расіі, наколькі гэта рэальна? Ваш прагноз? Ну, казаць пра такую великую геапалітычную стаўку пакуль не выпадае, але трэк Келлога ён застаецца актуальным. Гэта азначае, што кантакты з Злучанымі Штатамі Амерыкі верагодней за ўсё будуць працягвацца. І тут пытанне, што Вашынгтон цікавіць не толькі фактар Расійскай Федэрацыі, Вашынгтон цікавіць фактар узмацнення Пекіну ў нашым рэгіёне і ў прыватнасці ў Беларусі. Таму от нават з пункту гледжання візітаў амерыканскіх дэлегацый, Келлог гэта ўжо 4-й візіт, ну то бишь альбо 3-й публічна, назовем гэта так. Прыгадайце, от калі амерыканскія дыпламаты або там супрацоўнікі іншых службаў вызнавалі, што яны былі ў Менску, гэта заўсёды адбывалася падчас актывізацыі, вот на працягу апошняга года, актывізацыі кантакту з Пекіном, таму што для Вашынгтона гэта трэк таксама важны. Таму, калі Лукашенко хоча захаваць амерыканскі трэк, так, з аднаго боку кантакты з Келлогам, з другого боку не дапускаць факапаў на кітайскім накірунку. Але наконт другого, для яго гэта цяжка. Ці азначае гэта, што Келлог прыехаў у Беларусь у выніку вось гэта кубачка гарбаты Лукашэнкі з Сі-Дзіпінем, і ці азначае гэта, што Лукашэнку варта пакуль што устрымацца ад падобных паездак і папіць дома вось гэта чай з малінам вары? Глядзіце, палітыка Злучаных Штатаў Амерыкі датычна кітайскага ўплыву, она вельмі цікава, залежна ад таго, ці паспеў Кітай увайсці ў тую ці іншую краіну. Калі інтарэсы Злучаных Штатаў Амерыкі прысутнічаюць больш моцна, то Вашынгтон хутчэй схільны выкручваць рукі, каб не дапускаць. Калі ж інтарэсы Китая ўжо ёсць, што называецца, на зямлі прысутныя, то ў такім выпадку Вашынгтон гуляе так званага добрага дядзюшку Сэма, які прапануе альтэрнатыву. Тыповы прыклад, ну, давайте узгадаем, гэта, ну, вот, рэдакцыя вашага канала знаходіцца ў Польшы. Польша працуе з Кітаем, яна разглядаецца як важны складнік з боку Китая проекта «Пас і шлях», і, адпаведна, незважаючы на гэта, Злучаныя Штаты кантачаць, і калі абгаворваецца у тым ліку кітайскі накірунак, яны гуляюць, назовем так, у добрага дядзюшку Сэма. Калі глядзець, напрыклад, пытанне Украіны, калі глядзець, напрыклад, свой час пытання Балгарыі, калі там, дзе амерыканцу не атрымалася глядзець пытанне Сербіі, там яны спрабавалі гуляць у злову дядзюшку Сэма. У Беларусі кітайскі інтарэс. Спадар Ігор, так, у нас не шмат уже часу застаецца, а вы у нас рэдка хацелася б максімальную колькасць тэмаў з вами актуальных зачапіць. Адна з іх, гэта вот быў Вашынгтон, а цяпер захад Брюссель, так, і 18-й пакет санкцый паводле крыніцаў Reuters, так, сёння стала вядома, што все-таки ён будзе прыняты, нягледзячы там на блакаванне з боку некаторых краінаў ЕЗ, і нават тыя, што там датычаць блакаванні, которые былі там перашкоды, так, на шляху прыняцці гэтага дакумента, яны не датычаць менавіта нейкіх справаў звязаных з абмежаваннямі ў Беларусі, то бок ён будзе прыняты, і асноўныя банкі беларускія будуць абмежаваныя вельмі моцна. Это вельмі сур'ёзны удар і па звычайных беларусах, мы гэта шмат разоў абмяркоўвалі. Як вы думаеце, ці ў выніку вось гэтай больш жорсткай рыторыкі, которую мы цяпер чуем з аднаго боку, з боку Вашынгтона, а з боку Брюсселя канкрэтныя санкцыі жорсткія, так, датычна Мінску, ці Мінск, в прынцыпе, будзе падатны на далейшы працяг дыалогу, так, з мэтай можа нават і вызвалення тых жа самых вязняў палітычных? Ну, гэта не з прычыны санкцый, гэта з прычыны агульнай палітычнай сітуацыі, таму што эканоміка Беларусі завязана на шмат у чым на Расійскую Федэрацыю. Расійская эканоміка пераходзіць зараз канчаткова на вайсковыя рэйкі і звужае нацыянальныя праекты. Гэта азначае, што попыт на беларускую прадукцыю будзе зніжацца. На кітайскім накірунку ёсць абвал, допустим, по той же самой коаліцыі. Ну, гэта вынік, мягка кажучы, дзіўных крокаў з боку Менску пачатку года. Просто Пекін праводзіў
выхаваўчую работу, але такія сделкі надзвычайна маюць 2-3-месячны лаг. Адпаведна, зараз мы бачым вынікі не надта разумнай палітыкі афіцыйнага Мінску, мякка кажучы, лютага сакавіка. Таму маем, назовем так, адмоўна сальда і гандлю і сальда аперацыі. Для таго, каб нейкім чынам стабілізавацца, Беларусі патрэбны іншыя рынкі, Беларусі патрэбна змягчэнне пэўных санкцый. Незалежна ад таго, будуць новыя, скажем так, пакеты ці не будуць. Плюс ёсць ціск з Пекіну і свой уласны інтарэс, адпаведна, афіцыйны Мінск спрабуе нейкім чынам выкручвацца. З пункту гледжання новых санкцый па банкаўскай сферы, як бы сказать, поднять стежок, что мы приняли санкции, это можно. Ведерко медалёў на шею повесить таксама можно. С пункту гледжання ўплыву, окей. 60% гандлю з Расійскай Федэрацыі гэта альбо расійскі рублі, альбо юані. Дадаем сюды гандаль з Китаем, гэта юані. Дадаем сюды гандаль з азійскімі краінамі, гэта юані. Застаецца гандаль у далярах з часткай афрыканскіх краін, хаця там таксама не ўсё так празрыста, таму што ёсць такая штука, як просто бадальны вываз золаца і алмазікаў у якасці аплаты. Гэта ўжо канвертуецца праз Аб'яднаныя Арабскія Эміраты. Дарэчы, ёсць вельмі класная пральня ў выглядзе Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў, дзе можна праводзіць фінансавыя аперацыі, і застаецца ў такім выпадку толькі гандаль з Еўрапейскім Саюзам, які зменшаецца. У такім выпадку ўплыў на эканоміку ён мінімальны. Удар па беларусах, якія жывуць в Беларусі, ось ён будзе канкрэтным. І вот тут у меня пытанне. З пункту гледжання еўрапейскіх чыноўнікаў, ім зручней все ж таки нейкім чынам пакараць Лукашенко, але ў такім выпадку варта бы звярнуць увагу на хаб в Аб'яднаных Арабскіх Эміратах, варта было б звярнуць увагу на то, куды летаюць беларускія транспартныя кампаніі авіяцыйныя в Афрыку і што яны вывозяць. І біць па гэтых асобах, таму што гэта балюча ўжо па кашальках, канкрэтна па кашальках. Ці трэба просто пакараць беларусаў, які жывуць Беларусі. Окей, калі пакараць беларусаў, які жывуць Беларусі, у мяне пытанняў няма. Так, ну і ў гэтай сувязі так, ёсць зато пытанне ў тым ліку і да офіса таго ж Ціхановскага, да дэмакратычных беларускіх структураў, якія ў тым ліку і даюць жа інфармацыю, кансультуюць па тым, якія санкцыі нам варта, не варта, калі пытаюцца, так, не заўсёды пытаюцца. Прашу прабачэння, але я баюсь кагосьці пакрыўдзіць, але я штосьці не бачу расследаванняў альбо аналітычных дакументаў, допустим, па шэраму гандлю зброі альбо гандлю каштоўнымі металамі з афрыканскімі краінамі. А гэта тое, што дае канкрэтныя грошы. Так, апошняе пытанне яшчэ хацеў бы вам все-таки задаць датычна, вось не ведаю наколькі, я думаю, што вы все-таки глыбока таксама і сочыце за дыскусіямі вось вакол тых палітвязняў апошніх, так, што адбываецца ў дэмакратычным асяродку. Больш ціснуць яшчэ раз на Лукашэнку і не ўзнагароджваць яго, скажам так, не ісці на саступкі падчас вось тых апошніх вызваленняў, а яшчэ больш чакаць на больш стратэгічныя змены, якіх там, пра якія кажа Павел Латушка ад Лукашэнкі, у выніку таго ж самага санкцыйнага ціску. У нас ёсць кароткае выказванне Франка Вячорка, на хвіліну, так, вось я б вельмі хацеў бы, каб мы паслухалі і вы пракаментавалі, што вы думаеце, наколькі гэта рэалістычна, калі ласка. Розныя пазіцыі заўжды добра. У Святланы Ціхановскай пазіцыя ніколі не мянялася. Яна заўжды казала адно і тое ж, што з аднаго боку трэба ціск, каб змусіць рэжым да дыялогу. Але да дыялогу не Лукашэнкі з захадам, а да дыялогу з беларускім грамадствам, тое, што рэжым не хоча рабіць. І нам трэба дабівацца сістэмных зменаў, незваротных зменаў, а не просто, што вызвалілі Ціхановска, а зараз здымайце санкцыі. Менавіта гэта зараз рэжым прасоўвае. Усё, вызвалілі лідара ваша, а цяпер давайце адмяняйце санкцыі на калі. Не, гэта мала, трэба спыніць рэпрэсіі, вызваліць усіх альбо большасць. Я думаю, што вось гэтыя там заявы яны ніяк не ўплываюць на працэс перамоваў. Зараз ёсць пэўная паўза, пасля візіту Келага, але ён працягваецца. Мы ў камунікацыі з амерыканцамі, з еўрапейцамі, зараз была супольная сустрэча з усімі дыпламатамі. Усё працягваецца. Тое, што мы там баімся пакрыўдзіць Лукашэнку, не трэба баяцца яго пакрыўдзіць. Лукашэнку гэта патрэбна зараз у тым ліку, каб дабіцца нейкай там легітымізацыі. Ён разумее, што яму давядзецца ўсё роўна вызваляць палітычных вязняў, а наша задача, каб ён вызваліў усіх. Вы бачыце наогул рэальнасць у тым, што Лукашенко будзе здольны пайсці на нейкія стратэгічныя саступкі, пра якія вось Франак кажа? Стратэгічна з пункту гледжання, назовем так, палітычнага дыялогу, хіба ў фармаце такой паказухі.
Станом на сёння яшчэ раз абгаворыцца трэк Келлога. Гэта змена геапалітычнай прывязкі Беларусі. Без пытанняў дэмакратыі. Перад ягоным візітам The National Interest была вельмі цікавы артыкул, дзе в якасці прыклада гаварылась пра поспехі Амерыкі в кантакце з аўтарытарнымі рэжымамі. Калі не ставіць пытанне дэмакраты на першы месца. Паралельна з гэтым так могуць быць вызвалены палітвязні. На жаль, гэта не трэк дэмакратызацыі. Трамп гэта не тая асоба, якая выступае у першую чаргу за дэмакратычныя каштоўнасці, а пасля за бізнес. Трамп выступае за бізнес, а пасля за каштоўнасці. Пытанне па еўрапейскіх краінах, тут вельмі важна, наколькі зменіцца сітуацыя у кантактах са Злучанымі Штатамі Амерыкі. Пры гэтым частка еўрапейскіх краінаў яны таксама вядуць пэўныя кансультацыі з рэжымам Лукашэнка. Ну і той же самы нават славацкі амбасадар, які не ведаў вручыў даверчай граматнасці, не вручыў, але фізічна ў Мінску. Гэта таксама пра нешта кажа. Таму гэта пытанне, якое будзе вырашацца з пункту гледжання якраз такі арыентацыі Беларусі. Ці беларускія дэмакратычныя сілы змогуць нейкім чынам трансфармавацца і знайсці сваю выгаду, каб іх пачулі гаварыць на той мове, на якой зараз пачынаюць гаварыць у тым ліку те ж самыя дыпламаты, ці не, гэта ўжо пытанне да дэмакратычных сілаў, таму што мы маем кейс палітыка прэзідэнт-электа, якого называлі пан прэзідэнт, які не здолеў змяніць сваю рыторыку паводзін. Гэта Хуан Гуайдо, Венесуэла. Я папярэджваў гады два таму, што, на жаль, нашы дэмакратычныя сілы ідуць алгарытму Хуана Гуайдо. Яшчэ можна адвярнуць. Яшчэ ёсць час і ёсць магчымасць. Для гэтага трэба ўключаць галаву. Так, ну і унутры так все-таки дэмакратычнага лагеру шмат адносна гэтага сур'ёзных і глыбокіх дыскусій, таму да, я думаю, што змены нейкія адбудуцца. Дзякуй вялікі, спадар Ігар, за сённяшнюю размову, за час для нас. Ну а мы, спадарству, нагадаем, што палітычны аналітык Ігар Тышкевіч быў з намі на сувязі. У Беларусі трапіць за краты можна не толькі за лайк ці сваё меркаванне, але і за тое, што вы беспрацоўны. Паводле выдання «Флагшток» у Гомлі міліцыянты пачалі рассылаць беспрацоўным позвы на прафілактычныя гутаркі. За няяўку пагражае штраф і нават арышт. Беспрацоўных выклікалі на прафілактычныя гутаркі ў РАУС і раней, але рабілася гэта пры дапамозе так званых паведамленняў пра яўку. Фармальна гэта было проста друкаванне запрашэння, цяпер жа міліцыянты цэнтральнага раёну Гомля дасылаюць беспрацоўным сапраўдныя позвы. У такім выкліку і, як і патрабуе фармат дакументу, адназначная адказнасць за няяўку, штраф ад 2 до 100 базавых або грамадскія працы ці адміністратыўны арышт. Міліцыянтаў не бянтэжыць факт, што позвы могуць быць выпісаныя толькі ў межах адміністратыўнай або крымінальнай справы. Ну і ў працяг тэмы, уласна, законнасць выклікаў беспрацоўных па позвах, а таксама гэткія прафілактычныя захады ўладаў датычна іншых сацыяльных групаў Беларусі нам пракаментаваў юрыст, праваабаронца Роман Кисляк. В данном случае произвол в части использования законодательства о профилактике правонарушений. Вот так можно это трактовать. То есть закон сделали резиновым, туда можно, закон и плюс практика его применения. Туда они запихивают все, что угодно, вызывают кого угодно. Понятно, что есть рамки, они решают, что там та или иная группа подлежит профилактированию. Это было и раньше на самом деле. Этим пользовались. То есть просто раньше, сейчас законодательство, это новые КоАП и ПИКоАП, они изменились и дали больше возможностей и полномочий. И вообще этот и профилактические мероприятия, и надзоры различные, это такая, можно расценивать как такая форма и наказания. Обратите внимание, что людей освобождают из-под заключения, да, то есть отбывают лишение свободы, но они ставятся под надзор, и это тоже направлено на профилактику. Из этой сферы. Профилактика правонарушений, и им пользуются для того, чтобы
оказывать давление на ту или иную социальную группу. Или безработные, или это бывшие заключенные, или бывшие политические заключенные. Все это используется для того, чтобы для своих целей государство использует. Ну, это путь к тоталитаризму на самом деле. Вот шаг за шагом группы вызывают, отрабатываются, подавляется воля, ломается это вот на уровне вот этой группы. Это как бы наш путь, наш путь к тоталитаризму. Да, вот он бой. Подобным же образом в других странах то же самое мы наблюдали там в Южной Америке или фашистская Германия, извините за сравнение. Но тоже отрабатывались спецслужбами, отрабатывались те или иные вот группы населения, чтобы поставить под тотальный контроль. Поэтому вот тоталитаризм вот к нему идет. Ну што ж, гаспадарства, напэўна, прыспеў час падсумаваць нашу з вамі апытанку. Што ж рабіць з расійскімі дронамі ў Беларусі? 51% з усіх прагаласавалых згодныя ў тым, што трэба збіваць, раскручваць на дэталі. Все слушна, не трэба, каб у небе там лёталі, а яшчэ і ў гаспадарцы спатрэбяцца тыя дэталі. Таксама шмат набрало 36%. Выставіць Расіі прэтэнзіі. Мне здаецца, ввогуле аб'яднаць можна гэтыя два варыянты. Вось. Ну, а наконт хай лётаюць, абы не падалі, 5% і 8%. Я не ведаю, мне страшна, альбо мне абыякава. Это таксама, это вельмі важнае 8%. Дзякую усім за тое, што галасавалі. Фактычна, улады так і робяць на дадзены момант. Так, ужо ёсць выпадкі, калі і апошні з іх, это беларускі верталёт, збіў так, дрон, які кіраваўся ў бок Украины, яшчэ адзін дрон так, на мяжы з Літвой упаў, але быў збіты яшчэ на тэрыторыі Беларусі. На гэтым у нас ўсё. У студыі Белсат будзем удзячныя за ўпадабанні і каментары пад нашай трансляцыяй у Ютубе. Там жа вы знойдзеце інструкцыю, як зрабіць гэта бяспечна. Ну а цяпер прапановваем гаспадарству агляд найцікавейшых публікацый з сацыяльных сетак Белсат онлайн вашай увазе. Клонаў Лукашэнкі ствараюць як з метадычкі, заўважае вядоўца праграмы навіны з будучыні Вольга Старасціна. Ну і ў новым выпуску праграмы распавядаецца, хто адзін у адзін пераймае звычкі ды паводзіны Лукашэнкі. Паглядзець выпуск цалкам можна на YouTube-канале Белсат Лайф. Паглядзіце, як нават Юрый Караеў, нядаўна прызначаны старшыня гарадзенскага былвыканкаму, ужо стаў копіяй Лукашэнкі. Па-першае, на ўсё і на ўсіх кіраўнік мусіць глядзець з вышыні. Видны же с высоты каждый камень на поле. Камни мы собрали просто все, я скажу так. Камяні прыбралі. Цяпер з верталёта правяраюць, ці скошаная трава ў людзей. Другі паводле значнасці занятак высокапастаўленай асобы наведаць кароўнік. Даільныя апараты праверыць, ды з цялушкамі і бычкамі пагутарыць. Иди сюда. А пасля аграрыяў сабраць, ды павучыць іх, як сельскую гаспадарку весці. Добра змантавана. Як 3 латышскія фармкампаніі зарабляюць 300 мільёнаў еўра, а ўся беларуская фармацэўтыка 450 мільёнаў. Чаму МАЗ, Атлант і Белшына генеруюць толькі страты? І вось на гэтае пытанне адказвае бізнесовец Александр Кнырович у сваёй праграме «Атмасфера». Паглядзець яе цалкам можна на YouTube-канале Белсат Ньюс. Наши ж былые гиганты існуюць толькі за кошт регулярных дзяржаўных датацый. Генеруюць страты, што пакрываюцца з вашых падаткаў. Яскравы прыклад. МАЗ, які проста ляжыць. Нядаўна чарговы аўтобус згарэў. І зноў, як на ліха, у Санкт-Петербурзе. І МАЗ, і Атлант, і Белшына, ды і іншы. Гэта ўсё мільярдныя страты. Важна разумець, прамысловасць Літвы і Польшчы у разы больш развітая і сучасная, чым у Беларусі. У Латвіі крыху менш, але і там розніца з Беларусі ў дзесяткі адсоткаў. Так, як тут заўважаюць гледачы, у атмасферы Кныровіча самая атмасферная гэта ягоная троечка. Гісторыі беларусаў, якія з'ехалі за мяжу і там засталіся, распавядае наша новая праграма «Від на жыхарства». У адным з выпускаў Мянчук Герман Вярцінскі распавядае, чаму ён не пачуваецца чужым у Партугаліі і што яднае гэтую краіну з Беларусю. Ну і ўрывак з чарговага выпуску можна пабачыць на нашым Facebook-аккаунце, а праграму цалкам на YouTube-канале Белсат Лайф.
Герман Вярцінскі, мне 28 гадоў, сам нарадзіўся ў Мінску. Тут у Лісабоне ўжо 3,5 гады. Адзін з галоўных плюсаў, што я сябе тут не адчуваю замежнікам, і партугальцы вельмі гатовы заўсёды дапамагчы. Для іх гэта прям, яны з адкрытым сэрцам гэта робяць. Шмат хто размаўляе па-ангельску, гэта вельмі важна. І вось яны заўсёды гатовы прыйсці на дапамогу. І да, гэта, як я казаў, ты сябе не адчуваеш тут чужым. Мне заўсёды нагадвае Беларусь, калі я бачу буслоў. Вось, я зразумеў, куды ляцяць буслы. Вось, яны ляцяць у Партугалію, у тым ліку. Тут асабліва ўзімку іх шмат можна пабачыць. І вось кожны раз, калі я бачу, я такі, о, нешта беларускае. На аўтобусным прыпынку ў Дрыбінскім раёне быў заўважаны незвычайны пасажыр. Не кожны кіроўца пагодзіцца ўзяць такога. Хаця наш пагадзіўся акурат. Добра, пабачыць сітуацыю на відэа можна ў нашым інстаграм-аккаунце. У нас вот в Дрыбинском районе даже кони ездят на автобусе. Ой, ждет, наверное, автобус на Могилев. Куда тебе, братан? Может, в город за покупками якими собрался? Цікава, канешне, ці конь паехаў зайцам у выніку. Сябры, на гэтым у нас усё. Дзякуй вялікі вам за увагу, таксама за вашыя каментары, таксама за упадабанні. З вами працавалі Валера Руселік і мой калега Алесь Залеўскі. Да новых сустрэч на Белсаце.